Міністэрства замежных справаў ад сёння прыпыніла дзеянне ўсіх акрэдытацыяў замежных журналістаў, а таксама патрабуе скарачэння дыпламатаў у амбасадах Польшчы і Літвы. Штраф для дзіцячай лекаркі са сталіцы Юліі Радзівіл, звальненне з акадэміі мастацтваў народнай артысткі Беларусі Зоі Белахвосцік, а ў Гомлі затрыманне жанчын у чырвоным, якія прыйшлі ў скласці кветкі да помніка. Абсурд? Не, беларуская рэчаіснасць. Вітаю, Сергей Падсасонны. І падсумаванне галоўных падзеяў 55-га дня пратэста ў Беларусі. Гэта жывы эфір студыі Белсат цягам наступнай гадзіны. Мы можем сегодня сказать, что санкции супраць субъектов у Беларуси будут эффективными. Моральность этих людей, которые осудили доктора, которые лечат детей, это жах. Людей, наверное, пытаются запугать, чтобы люди боялись высказывать свою точку зрения, свою позицию и отстаивать свои законные права. По зову сердца. Идет травля коллектива Гродненского драматического театра, что вызывает недоумение как у зрителя, так и у нас, коллег. Неважна, хто ты, настаўнік, выкладчык, лекар. Калі ты супраць гэтай сістэмы, то ты робішся аўтаматычна ворагам для яе і трапляеш пад пераслед. У тым ліку і мая выкладчыца цяпер знаходзіцца за кратамі. Наталля Суслова, Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. Неважна, што яна дацэнт, неважна, што яна кандыдат філалагічных навук. Таксама пад судовую сістэму трапляе ўвесь час сям'я севярынцаў, нягледзячы на тое, што гэта інтэлігенцыя і гэта таксама настаўнікі. З намі на сувязі Тацяна Севярынец, настаўніца вышэйшай катэгорыі. Вітаю вас. Добрый вечар. Спадарыня Тацяна, у гэтую нядзелю, як і што першы выходны кастрычніка, дзень настаўніка. Віншую вас з гэтым святам, якое надыходзіць, бо былых настаўнікаў не бывае. Гэта на ўсё жыццё, але таксама ўзнікае сёння заканамернае пытанне. Быць настаўнікам – гэта гонар у сучаснай Беларусі, ці ўсё ж такі ёсць пэўныя пытанні і праблемы? Праблемы ёсць пытанні. Я ў першую чаргу хачу павіншаваць сваіх калег са святам, таму што праца настаўніка – гэта пачатак усяго. Пачатак усяго. Але справа ў тым, хто ты, які ты настаўнік. Бо настаўнік – это не проста прафесія, это перш за ўсё прызванне. Таму што калі ты вучыш, ты павінен мець маральнае права гэта рабіць. Ты павінен адпавядаць нормам маралі для таго, каб ісці ў клас, для таго, каб глядзець у вочы сваім вучням. Для мяне гэта было заўсёды так, каб мае словы і мае ўчынкі не разыходзіліся. Ну, на жаль, не ўсё так добра ў нашым настаўніцкім свеце. Калі ішлі выбары, я выйшла шмат выбарчых камісій, у складзе которых былі настаўнікі і старшыні камісій, у асноўным гэта былі альбо намеснікі дырэктара, альбо дырэктара школ. І я каля 40 участкаў абышла, каля 40 бесед правяла з імі, прасіла адпавядаць заканадаўству. Але на жаль,
Я не магу шчыра віншаваць са святам усіх настаўнікаў, усіх калег, таму што тое, што зараз адбываецца, у гэтым віна ёсць у тым ліку і выбарчых камісій. На жаль. Спадарня Тацяна, вельмі складана для некаторых захаваць свой твар, але змагла захаваць гэты твар ваша дачка Ганна Севярынец, якую звольнілі, хаця гэта адна з найлепшых настаўніцаў Беларусі. Гэта абсалютна факт. Але пасля верша пра Колю Лукашэнку «Не думай пра мяне, думай пра Колю», так? «Не думай пра мяне, страляй, думай пра Колю», яе звольнілі. Гэта перадусім праблема дзяцей, якія вучыліся у вашай дачкі. Таксама ваш сын Павел Севярынец знаходзіцца за кратамі ўжо некалькі месяцаў, і вось тут узнікае у вас часам жаданне сказаць вашым дзецям, якія з'яўляюцца такім прыкладам сумлення для беларусаў: не рызыкуйце, бо вы маеце чым рызыкаваць. Ведаеце, не гаварыла, не скажу ніколі, і зараз таксама не гавару, таму што мае дзеці самастойныя, прыстойныя людзі, яны самі абіраюць свае паводзіны, і тое, што дачушка не адмовілася ад свайго верша, гэта гонар. Тое, што Паша не адмаўляецца ад сваіх слоў, ад сваіх дзеяў, гэта таксама гонар. Для мяне, для нас гонар, таму што мы выхавалі з бацькам, значыць, добрых, прыстойных, сапраўдных людзей. Інакш я не магу. Паступіцца чымсьці дзеля уласнай нейкага пакоя, нейкіх там, можа, заробкаў, можа, яшчэ чаго. Так, гэта зразумела. Страціць працу ў наш час гэта вельмі сур'ёзна. Тым больш, калі ты маеш дзяцей, маеш сям'ю, іх трэба карміць, апранаць, гэта ўсё чалавечае. Але не. Перш за ўсё сумленне. І гэта тое, што, напэўна, мы разам перадамо ўсім настаўнікам у гэты перадсвяточны дзень. Дзякую вам за гэтую размову. Тацяна Севярынец, настаўніца вышэйшай катэгорыі, грамадская актывістка з Віцебску. Зрэшты, і спадарню Тацяну і ейнага мужа аштрафавалі за акцыю на ўласным балконе. Вось таксама такія абсурды. На лоджыі. Уласнай лоджыі. І цяпер вы стараецеся падалі заяўку у выканкам, каб атрымаць дазвол на прадпрыемства, на гэтае мерапрыемства на ўласнай лоджыі. Магчыма, будзе гэты дазвол, а магчыма, у хуткім часе ў уласных кватэрах таксама трэба будзе шукаць гэтага дазволу. Дзякуй за гэтую размову, і з днём настаўніка і вас, і ўсіх настаўнікаў сумленных перадусім. Тэлеграм-канал Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту «За свабоду» апублікаваў аўдыёзапіс, у якім прадстаўнік адміністрацыі папярэджвае студэнтаў аб наступствах іх мірных акцый каля сцен універсітэта. У аўдыёзапісы студэнтаў папярэджваюць не толькі пра вымову або адлічэння, але і аб адміністратыўным правапарушэнні. Раней рэктар строга забараніў масавыя мерапрыемствы, але студэнты і сёння выйшлі да сцен роднай альма-матэр, каб праспяваць песні свабоды і выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. За імі назіраў міліцыянер, які пільна канспектаваў, а ціхар усё здымаў на камеру. Я вообще пришла в собственный университет по делам, а смотрю, тут поют, и думаю, грех не спеть. Мы поем песни в поддержку заключенных, тех политических заключенных, а также мы высказываем свое мнение, что мы не согласны с тем, что сейчас происходит в стране, и поэтому выходим здесь каждый день. И да, получится, стоим, поем песни. Я тут, потому что я не згодны з пазіцыяй наших афіцыйных уладаў датычна таго, што адбываецца зараз у нас в Украіне. Я лічу, што іх пазіцыя гэта яна пакрыта хлуснёй у асноўным, і пакуль яны не пачнуць прызнаваць свае памылкі, людзі не спыняцца, людзі працягнуць выходзіць.
Дзеянні ўладаў не прайшлі без увагі ў свеце. 40 прозвішчаў, але без Лукашэнкі. Санкцыі Еўрапейскага звязу у дачыненні да афіцыйнага Менску, пра якія дамовіліся лідары аб'яднанай Еўропы. Высылаюць важны сігнал у Беларусь, заявіла канцлерка Нямецчыны Ангела Меркель, з якой ужо ў бліжэйшы аўторак мае сустрэцца Святлана Ціхановская. Мы можем сегодня сказать, что санкции супраць суб'ектаў у Беларусі будуць эфектыўнымі. Гэта азначае, што еўразвяз дзейнічае супраць тых, хто выступае супраць дэмакратычнага руху. Я думаю, што гэта вельмі важны сігнал. Мы сёння прынялі рашэнне аб увядзенні узгодненых санкцый. Гэта вельмі важна. Гэта відавочны сігнал, які мы паслалі. Мы заслугоўваем даверу. Вельмі важна зрабіць тое, што мы вырашылі некалькі тыдняў таму. Это значыць быць канкрэтным, што заўтра мы ўвядзем санкцыі ў дачыненні да Беларусі. І вы ведаеце, што на стале ляжыць спіс з прыблізна 40 імёнамі. І мы паўтараем, што мы хацелі б улічваць, што жыхары Беларусі маюць правільна вызначыць іх уласную будучыню. Санкцыі захаду ёсць, і таксама ёсць ужо адказ афіцыйнага Менску. Высылаюць польскіх і літоўскіх дыпламатаў, а таксама пазбаўляюць акрэдытацыі журналістаў замежных СМІ. І гэта хіба не кропка, а таксама афіцыйны Менск грозіць спыненнем дыпламатычных стасункаў. Запытаем пра гэта ўсё Андрэя Саннікава, былы дыпламат кампаніі «Еўрапейская Беларусь», экс-кандыдат на прэзідэнцтва, таксама з намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Андрэй, вось сёння Ірына Халіп напісала вельмі яскрава, як мне падаецца, мікрасанкцыі супраць макразлачынцаў. Згодная з гэтым? З чым? Вы мяне чуеце ці не? Так. А з тым, што гэта мікрасанкцыі? Не, я згоден з тым, што Ірына напісала, што толькі сур'ёзныя і жорсткія санкцыі дапамогуць, і перш за ўсё дапамогуць вызваліць палітвязняў. Але ж я сцешны, што нешта пачалося. Пачалося даволі позна, і гэта павінна было быць зроблена, там, можа быць, 1,5 месяца таму, калі толькі пачаліся гэтыя забойства беларусаў, калі забойца адкрыта прызнаваўся, што гэта ён даў загад забіваць людзей. Вось тады павінны былі быць уведзеныя жорсткія санкцыі. На жаль, няма такога механізму развязу, і гэта таксама праблема. Трэба, каб ён з'явіўся. Можа быць, беларусы зноў будуць той глебай, на якой выпрацуюць еўразвяз іншыя, трошкі іншыя механізмы рэакцыі на такія сітуацыі. Спадару Андрэй, вось гэтыя санкцыі, якія мы цяпер маем, яны дастаткова лагодныя ў параўнанні нават з падзеямі 2010 года, і таксама тады былі санкцыі ў 2011 годзе. Вы таксама актыўны ўдзельнік гэтых падзеяў, былі збітыя і кінутыя за краты. І ўсё ж такі тое, што адбылося цяпер, гэта непрапарцыянальна, а санкцыі ў той жа час вельмі лагодныя. Ну так, а пытанне якое? Пытанне ў такім выпадку, што гэтыя санкцыі вырашаюць? Пакуль што нічога не вырашаюць, таму што гэта ўвогуле не санкцыі. Гэта такія, я тут зноў-такі згоден з артыкулам Ірыны, што гэта ўвогуле не санкцыі. Гэта такое, ведаеце, паказалі, прадэманстравалі, што ёсць незадаволенасць еўразвяза тым, як дзейнічае Лукашенко. Санкцыі павінны быць жорсткія, санкцыі павінны быць эканамічныя, санкцыі павінны датычыцца усіх адказных афіцыйных асобаў, калі мы кажам пра кропкавыя санкцыі. Калі мы кажам, што 12 000 чалавек зараз за кратамі, ці прайшлі за краты, у нас больш за амаль што 300 крымінальных справаў узбуджана ў Беларусі, то і павінна быць, адпаведна, там сотні гэтых мерзотнікаў, сотні гэтых злачынцаў у спісе. Ну, я спадзяюся, што гэта будзе працягвацца, таму што я ўжо казаў некалькі разоў, што
у Европе з'явіліся больш эфектыўныя інструменты, напрыклад, акт Магніцкага. І вось гэтым трэба карыстацца. У мяне тады яшчэ адно апошняе пытанне. Менск адказвае гэтак званымі сваімі санкцыямі, пазбаўляе акрэдытацыі замежных выданняў, па сутнасці журналістаў замежных выданняў. Таксама неякі нібыта спіс уводзіць, пра які ніхто не ведае, ніхто не бачыць гэтага спісу. І Менск кажа, Анатоль Глас, прэс-сакратар МЗС, кажа, што мы не пакажам пакуль гэты спіс супраць еўрапейскіх асобаў. Вось гэтыя санкцыі, гэтак званыя, афіцыйнага Менску, вы як дыпламат як бы ацанілі? Я не пачуў пачатак пытання, таму што перапынілась сувязь. Што там было? Аб чым вы пыталіся? Агулам пытанне гучыць так, вось гэтыя сіметрычныя, гэтак званыя санкцыі афіцыйнага Менску. Якая ваша ацэнка як дыпламата? Гэта не сіметрычныя санкцыі афіцыйнага Менску. Тут Еўропе трэба зразумець, што Лукашенко пачаў вайну. Пачаў вайну, перш за ўсё, супраць Літвы і Польшы. Калі яны будуць гуляць у гэтай дыпламатычнай гульні, яны прайграюць. Тут трэба паводзіць сябе як на вайне. Нема зараз такога... у Беларусі не існуе зараз такой дамовы, як Венская канвенцыя. Таму што у Беларусі зараз і крымінальнік, і серыйны злачынца пайшоў супраць народу Беларусі. Народ супрацьстаіць негвалтоўнымі метадамі, але ж вось гэта тычыцца нас, беларусаў. А заходнія краіны, ввогуле краіны замежныя, павінны паводзіць сябе па-іншаму. Ім трэба зразумець, што, як я сказаў, гэта вайна супраць іх. І калі Лукашенко будзе гуляць па сваім правілам, ён і будзе абражаць і працягваць сваю гэтую палітыку, нават не палітыку, свае гэтае злачынства. Трэба, каб тыя краіны, якія больш заможныя, згуртаваліся вакол Літвы, напрыклад, таму што я падтрымліваю спадара Лінаса Лінкевічуса, якой паслядоўна адстойвае прынцыпы, менавіта тыя прынцыпы, тыя каштоўнасці, на якіх і пабудаваны еўрапейскі звяз. Но ён сказаў, што Лукашенко злачынца, Лукашенко не прызнаны нікім, і павінна быць міжнародны суд над Лукашенком, а не гульня ў дыпламатычнай гульні. Таму што, калі вы кажаце, што вы не прызнаём Лукашенку, то вы павінны адклікаць сваіх амбасадараў. Не Лукашенко гуляць з вами ў гульні, а вы павінны адклікаць. Вы павінны жорстка сказаць, што мы перапыняем усе адносіны з гэтым злачынным рэжымам. Мы будзем уводзіць санкцыі, мы будзем паслядоўна дамагацца таго, каб сапраўды дапамагчы народу Беларусі, а не дбаць пра свае бізнес-інтарэсы. Тое ж тычыцца і журналістаў. Ведаеце, забарона з боку злачынцаў на працу журналістаў і вось тое, што абмяркоўваецца, як зараз журналістам працаваць, гэта ввогуле смешна. Ёсць такая прафесія журналіст. І гэтую прафесію не Лукашенко вызначае. Гэту прафесію вызначае сам журналіст. Ёсць у яго акрэдытацыя, няма акрэдытацыі, гэта не мае ніякага значэння. Калі ты журналіст, ты працуе як журналіст, і ўсё. І гэта тое, што там пазбавілі акрэдытацыі, зараз будзе складана працаваць. Так складана працаваць, таму што, праўда, гэта прычына для пераследу ў Беларусі. Мы ведаем гэта. За праўду людзі ідуць у турмы, у тым ліку журналісты Белсату, у тым ліку журналісты незалежных выданняў. То бок, ідзе вайна, спрабуюць сказаць, што гэта нейкі такі канфлікт паміж уладай і грамадскасцю ў Беларусі. Не. Гэта злачынцы спрабуюць забіць беларускі народ. І трэба зараз пра гэта казаць, і трэба супрацьстаяць. І не толькі нам, а і нашым сябрам, нашым партнерам за межамі Беларусі.
Дзякуй вам за гэтую размову. Андрей Сандзікаў, былы дыпламат кампаніі «Еўрапейская Беларусь», а таксама экс-кандыдат на прэзідэнцтва 2010 года. Спадарства Літва ўжо дае таксама афіцыйны адказ для Менску. Гаворка ідзе пра тое, каб адклікала Вільня, як і Польшча, сваіх амбасадараў з Беларусі, як робіць афіцыйны Менск, але Лінас Лінкевічус уже заявіў, што ніякага такога адклікання Вільня не плануе і мяркуе, што гэтак жа зробіць і Варшава. Мы змяняем тэму, але застаемся ў беларускім кантэксце. Баскетбалістка Алена Леўчанка за кратамі, намеснік старшыні Федэрацыі воднага пола Максім Цымбала ўжо таксама, а на шэраг спартоўцаў аказваецца ціск. Што праўда, гэта не спыняе салідарнасці, а некалькі дзён таму адзін з самых вядомых беларускіх спартыўных журналістаў Сергей Шчурко выйшаў з жодзінскага ізалятара, адседзеўшы 15 сотняў. Ён перастаў выходзіць на сувязь 14 верасня каля 13 гадзіны. Перад гэтым ён паспеў напісаць сябрам, што да яго едуць на размову супрацоўнікі першамайскага РУС. З адным з самых уплывовых прадстаўнікоў спартовай журналістыкі Беларусі паразмаўляў Дмітрый Суханович. Сергей, добрый день. Дзякуй, што пагадзіўся на размову. Такі няпросты час. Ты адчуў на сабе, што такое працаваць у нашай краіне спартовым журналістам, і за гэта атрымаў 15 суток. Як это адбылося, за што і дзе ты быў? Я думаю, что не совсем. Статья обычная 2, 3, 3, 4. Это несанкционированное шествие, так называемый воскресный марш. У меня была фотография на Тутбае перепечатана, где мы с ребятами. То есть там было к чему скажем так, прицепиться. Но я не думаю, конечно, что это шествие. Скорее всего, ты прав насчет журналистской позиции, которая, в общем-то, имеет весь пресс-бол, имеет любой нормальный журналист. Потому что любой нормальный журналист пишет именно то, что видит, а не то, что ему говорят. Это было бы странно, если бы пресс-бол вдруг переобулся в воздухе. Такого же не может быть. А яким быў побыт, скажем так, у гэтых так званых санаторыях, бяру двухкосці, што Жодзіна, што Акрэсціна, як да тебе ставіліся тыя, хто быў у гэтых хатах? Мне сказали, когда еще заезжал там на Акрэсціна в ЦИП, уже центр исполнения, о том, что здесь никакого, там вы все ожидаете, что будут какие-то там насилия, что-то еще, но этого не будет. Еще посоветовали об этом написать. Собственно, я и сделал, на самом деле никакого насилия не было. В общем-то, может какой-то, знаете, как вот ты приходишь в армию, да, там, например, какие-то молодые солдаты, на них какое-то психологическое давление со всех сторон. Чувствуется, ты же уже, когда служил в советской армии лет 30 назад, да, после советской армии, как я говорил, ничего не страшно, поэтому, так, по мне так, ничего особенного на самом деле. А якія умовы былі ў камеры, якія ты меў зносіны з тымі, хто там знаходзіўся, пра што размаўлялі? Ці гэта было нейкае кола палітычных, ці гэта было ўсе, хто магчымыя туды трапілі? Там в основном политические, там процент на 90, у нас были всякие, там и криминальные ребята, которые там уже там чуть ли не полжизни провели, но все находили общий язык, разговаривали, собственно, о том, что всех волнует, и я опять-таки не знаю ни одного, кто бы оттуда выходил с мыслью, нет, все, я там поменяю свою позицию, нет. Если бы власть была умнее, она бы вспомнила про опыт революционеров вековой давности, что испытания их только закаляли. Я не хочу сказать, что мы революционеры, но просто люди, которые занимаются историей, хотя бы на любительском уровне, они понимают, что этим ничего не решит. В общем-то, честно говоря, мне вообще непонятно, чего туда всех упаковывают, на что они рассчитывают, надеются, не знаю. То есть эффекта нет, он эффект противодействия, ты выходишь оттуда, и, огромное количество людей, твоих знакомых, родителей и всех остальных, среди которых, возможно, какая-то часть голосовала не за Тихановского, они тоже становятся резко их сторонниками, потому что они видят на себе, потому что то, что рассказывает телевизор, и что есть на самом деле, это... из одной фотографии, знаете, на Тутбае или там в соцсетях давать человеку 15 суток, на мой взгляд, это слишком. И еще потом говорить о том, что вы знаете, у вас еще там есть штрафы за вождение, примерно 1 штраф в год вы превысили. Это, конечно, криминальная, в общем-то, такая история, что дальше некуда, на самом деле. Конечно, смотрите, это все смешно. Я уже говорил о том, что делают это все они, а стыдно за них почему-то нам. Мне, как гражданину Беларуси, стыдно за такой уровень крайне невысокий наших судебных исполнительных органов. 15 суток тебе не было на волі, выйшаў, тебя сустрэлі родныя, сябры. Што перша хацеў зрабіць? Не ведаю, пагаліць бараду, выпіць келіх піва, схадзіць у лазню ці напісаць можа штосьці на сайт?
Да, надо написать на сайт, в общем-то, встретиться с друзьями. Действительно, там как бы все как маджахеды выходят, да. В общем, такие заросшие, потому что невозможно как-то за собой следить. Там какие-то есть определенные ограничения, там постричь бороду нельзя, там побриться, как бы тоже так смотрит, черт его знает, да. Вот, поэтому хочется немножко себя привести в порядок и как бы хочется уже там позаниматься спортом, не знаю, там пробежаться. И как бы там заниматься, чем занимался раньше. По твоим шляху, ведаешь, пошла и знакомитая баскетболистка Лена Левченко. Человек ехал на реабилитацию. Что можешь сказать? Все, что они не делают, это как-то все... Я не понимаю, вот люди, когда этим занимаются, они же не просчитывают своих ходов, да, то есть вы все больше и больше нагнетаете ситуацию теперь уже с точки зрения там международного спортивного движения, там тех людей, с которыми она играла, тех организаций, в которых она участвовала, втягиваются там другие силы, это все ради того, чтобы человек просидел 15 дней в компании с девушками, с которыми они 100% будут петь песни. Если мне кто-то сможет сказать, скажем, логику найти в этих поступках, я гарантирую, что здесь сядет 10 силовиков, и ни один из них не сможет растолковать. Потому что, как сказать, наверное, так учат просто выполнять команду. Ведаю, что ты сам асабіста і ў кампаніі шмат чаго робіш дабрачыннага і з дзецьмі і гэтак далей. І вось так атрымоўваецца, так табе дзяржава за гэта аддзячыла? Да мне все равно, что говорит государство, понимаете, это же делаешь как бы для отдельных людей, там, для мам, для детей, как бы государство это я. То есть я не буду ходить по каким-то там этим. Если я знаю, что мы с ребятами можем это сделать, то мы легко это государство заменим. Да, потому что, каждый из нас гражданин. И когда говорят, что вот какой-то чувак там сидит в комитете, ты к нему придешь, даже не поймет, о чем речь. Почему надо помогать какому-то разбившемуся спортсмену, он уже не будет уже выступать. Почему надо помогать там, не знаю, Саше Трипути, Диме Раку или там массажисту Мише Васильеву, который получил инсульт, теперь не сможет массировать. Все, свободен, до свидания. То есть, такое отношение к людям, оно, наплевательское, не знаю. В новой стране его, конечно, не будет. Вот. Я на это надеюсь, потому что все больше и больше мне хочется стать самому как одним из руководителей каких-то отраслей, чтобы вот этого позора как бы национально больше не было. Прызбол яшчэ не закрылі, працуе ў нашай краіне трыбуна.ком закрытая, вось партал Александра Івуліна Чеснок, таксама Асацыяцыя Беларускай федэрацыі футбола пазбавіла ліцэнзій, маўляў, што ў рэпартажах проскоквала политика. Это нормально? Понимаете, Федерация футбола на себе не принадлежит. И же понятно, что есть выстроена вертикаль. В общем, когда мы общались с генеральным секретарем Юрием Вергейчиком, он нам сказал, что все у них по вертикали. Я говорю, Юр, понимаешь, у вас по вертикали, у нас по горизонтали. У нас разные отношения, скажем так, государственности к принципам построения общества. То есть там кто-то сверху снял трубку, и все как бы приняли стойку и начали там танцевать, не знаю, в зависимости от заказанной мелодии. Вот. А здесь так не проходит. А надо людей убеждать, переубеждать, как говорится, в широком диалоге. У них нет аргументов, да, и там Юра Вергейчик с удовольствием сбежит после нашего с ним общения там как бы довольно-таки быстро, потому что аргументов не остается. Не было такого, как нас затрымлівалі за то, что ты робишь свою працу, что ты можешь робить, давать сутки, назначать некие штрафы. Что далее будет? Опять же, я говорил, исторический момент. Именно в этом году отчетливо формируется белорусская нация. Мы хотим свободы, мы хотим демократического устройства, мы хотим быть, возможно, лучшим государством Европы. Мы к этому идем, но за это надо бороться. Да, с теми, кто хотел бы жить там в стране 30-летней или 40-летней давности, которые, в общем-то, безнадежны. Когда ты сидишь с молодыми ребятами, которым 20, 25-30 лет, да, айтишниками, которые развиваются просто во всех, не знаю, отраслях, которые ездят по миру, ты понимаешь, что мы уже как в своем возрасте отстаем. Что говорить о тех людях, которые старше нас там на 15-20 лет и которые пытаются жить потому, что было. Мне хочется им сказать, ребята, это время уже прошло, надо это все понять примерно, да, если устали, ехать в деревню. Но попробовать побороть какой-то мировой прогресс и сказать, что нет, мы будем так, просто по команде. Это просто нереально. Мне кажется, эта вся эта история недолго продлится. Она должна закончиться переговоры, а она ими закончится. І наприкінці, підводячи виніки розмови, економіка, спорт, політика, громадськість, що потрібно зробити, щоб нація об'єдналася? Ті, як шматлікі мої розмовці кажуть, що вона вже об'єдналася. Если бы я мог ответить на этот вопрос коротко, я бы был уже, наверное, кандидатом в президенты. И по-прежнему, видимо, оставался бы в Жодино. Но я пока не готов начать свою политическую карьеру. Хотя мысли уже об этом начинают появляться, мне кажется, почти у всех, которые там побывали. Дякую великий. Нагадаю, что мы размовляли с корреспондентом газеты «Призбол» Сергеем Шурко. Дмитрий Суханович, Белсат.
А ў Беластоку спадарства ў гэтыя хвіліны ладзяць канцэрт з сэрцам з Беларусю. Белсад з'яўляецца медыйным партнёрам. Пачаўся гэты канцэрт гадзіну таму на месцы наш калега Ігар Кулей. Ігар, вітаю. Якая атмасфера пануе ў гэты дажджлівы, як бачна, вечар? І што адбываецца ў Беластоку цяпер? Сергей, вітаю цябе, вітаю вас, шановныя гледачы. Сапраўды ў Беластоку зараз надвор'е крышачку засмуціла арганізатараў. Хоць дождь часамі лье, часамі не лье, вось так з перапынкамі. Калі першыя выступоўцы былі на сцэне, гэта беларускі гурт Наві Бэнд, то літаральна на другой песні дождь спыніўся, тому што ўжо паспелі ва ўсіх прамокнуць ногі, і тут пачалося вось такое сухое, можна сказаць, нейкі час вяселля. Некалькі хвілінаў зноў палігло, але людзей за гэты час пакуль дажджу не было, прыбыло. Можна сказаць, што некалькі сотні людзей сабралася, можа 2-3 сотні, вот калі паглядзець за маімі плячыма, ўсё гэта бачна. Агромненная колькасць бел, чырвона-белых сцягоў нашай нацыянальнай сімволікі, таксама вот, и что хочу сказать, что концерт еще протягнется 2 гадзіны, и тому, калі хтосьці зараз беларусаў, напрыклад, ходить на такое Беластоку, то раю падыходзіць якраз зараз скончыцца дождь. Наперадзе яшчэ Лявон Вольскі. Лявон Вольскі наперадзе, гэта Ігар Кулей, які ў гэтыя хвіліны знаходзіцца на канцэрце ў Беластоку сэрцам з Беларусю. Вельмі гучна, і атмасфера падкрэслівае, што варта там быць і варта туды спадарства ісці. Мы ж пераносімся ў Беларусь. Выйшаў на волю пінскі журналіст Андрэй Якімуш, якога 22 верасня асудзілі на 10 сотняў арышту. На прыступках гарадзелу міліцыі яго сустракалі сябры. Белсату Андрэй распавёў пра умовы ўтрымання ў пінскім ічу і пра свой настрой пасля адбыцця пакарання. Отношение милиционеров было нормально, но самое-самое, что мне не понравилось, это, конечно, антисанитария. Просто катастрофически, просто ужасно. Просто мне просто нет слов. Клопы просто, говорю, все постельное белье полностью в крови. Каждую ночь ложишься спать, как будто бы выходишь на войну, постоянно войну устраиваешь с клопами, а уже как нас в другую камеру перебросили, клопов не стало, появились блохи. Все просьбы милиционеров, в принципе, принести кипятка, попросить закурить, как бы, ничего, тут вопросов вообще абсолютно никакого нету. Где-то, допустим, туалет, в плане там попросить помыться, тоже никто ничего не противился, все просьбы выполнялись, как бы вообще никаких вопросов к этому нету. Пытались пару милиционеров, интересный был случай, где-то, вот, наверное, 3-й день, наверное, моего срока был, включили очень-очень громко музыку «Саша останется с нами» и прочие песни, провластная музыка играла там, это Беларусь и тому подобное. Вот такие песенки специально, чтобы нас позлить, чтобы нас немножко деморализовать. Міністэрства замежных справаў анулявала ўсе пасведчанні журналістаў замежных выданняў, але і да гэтага сілавікі не давалі жыцця незалежным журналістам. Гомельскі журналіст Сергей Ляпін атрымаў штраф, а наша калега Алена Доўнар адбывае 15 сотняў арышту. Яе перавезлі з жодзінскага ізалятара ў Баранавіцкі. Маўляў, у жодзінскім ужо бракуе месца. У той жа час з БТ звольнілася Надзея Сербіненка, якая працавала ў праектах «Галоўны эфір» і «На кантролі прэзідэнта». Гэта чарговы сыход з дзяржпрапаганды. А дазвол і беспакаранасць маюць тыя, хто не задае пытанняў свайму сумленню. А ў мяне спадарства ў студыі Валерыя Уласік, журналістка, якая адседзела свае 10 сутак за ўдзел у акцыі пратэсту. Вітаю. Добрый вечер. А таксама на скайп-сувязі з Менску Дмітрый Бойка, які звольніўся з Белтэлерадыёкампаніі 21 верасня, працаваў адказным выпускаючым рэдактарам на канале «Беларусь» 5-7 гадоў. Добрый вечар. Добрый вечар, шановная студыя. Добрый вечар, вольная Беларусь. І у мяне пытанне да Леры. Ці гэтыя суткі, якія у жодзінскім прайшлі ічу, застрашылі і спынілі? Ці вось тое, чаго дамагаюцца ўлады, так, і сілавікі, гэта менавіта, каб выклікаць страх у незалежных журналістаў. Ці сёння ты б выбрала тое ж самае? Да, конечно.
Мы занимаемся журналистикой, я занимаюсь журналистикой не первый год, я понимаю, в какой стране я живу, мои друзья, мои коллеги много раз были задержаны, штрафы, сутки, поэтому довольно предсказуемо было, что будут пугать, будут пытаться пугать всех, и представителей разных профессий, в том числе, конечно, журналистов, поэтому было вполне ожидаемо, что из-за меня возьмутся, скажем так. Ожидания, к сожалению, оправдались, но я не скажу, что я испугалась или что-то поменялось внутри меня. Абсолютно нет. Лера, мы знаёмыя даўно дастаткова, але ўсё ж такі задам гэтае пытанне, бо недакладна ведаю. Колькі гадоў ты ў незалежнай журналістыцы? Работала 4 года, вот мы были коллегами, а сейчас я как фрилансер периодически, то есть работаю журналистом, с разными СМИ сотрудничаю, и вот как раз за несколько месяцев перед выборами мне предложили поработать на них, я, естественно, согласилась. То бок, як незалежны журналіст, каля 5 гадоў. С 13-го года. З 13-го года, Да. то бок 7 гадоў. Вось как раз спадар Зміцер таксама 7 гадоў, але на белтэлерадыёкампаніі. Спадару Зміцер, у мяне стандартнае тады да вас пытанне. Чаму толькі цяпер? Вось жа ёсць іншы прыклад, калі журналістка 7 гадоў працавала ў незалежнай журналістыцы. Ну, так абставіны склаліся, што у жніўні, ну, пасля ўсіх гэтых падзей, калі пачаўся гвалт, калі пачаўся ўсё гэта брыдзяціна, на БТ дамовіліся пра страйк, які праваліўся, аднак некаторыя звоніліся там адразу, некаторыя па абставінах, як я, не хадзілі на работу, бралі тыдні і толькі потым змаглі пайсці на вольніцтва, так скажем. Але чаму 7 гадоў ўсё ж такі адпрацавалі на белтэлерадыёкампаніі? Чаму раней не сышлі? Бо ціск на незалежных журналістаў, ціск на беларускіх грамадзянаў гэта з'ява не новая і з'явілася не ў 20-м годзе. Так, я працаваў на спартыўкі, мабыць, палітыкі я не працаваў на палітыкі. Футбол, волейбол, баскетбол, гэта было такое сабе. У студыі і... У мяне тады пытанне да Леры. Якое стаўленне да такіх працаўнікоў белтэлерадыёкампаніі, якія ўсё ж такі, на шчасце позна, але ўсё ж такі сыходзяць. Ніколі, можа, няма гэтага слова позна. Гатовыя дараваць? Да, да. Меня, кстати, как раз судили, один из постов, за который меня судили в Инстаграме, я обращалась в том числе и к журналистам, которые работают на государственных каналах, с просьбой открыть глаза и уже все-таки понять, что происходит в стране, и перестать обманывать людей. Зміцер, а супрацоўнікі БТ, яны разумеюць, што хлусяць у большасці? Як гэта адбываецца ў кулуарах? Ці вераць у правую справу? Кіраўніцтва, мабыць, выглядае як той тэлевізор. Я думаю, што ці вераць, ці робяць выгляд так, што вераць і добра вераць. Супрацоўнікі ніжэйшага звяна, яны, хтосьці баіцца сысці, хтосьці робяць выгляд, што гэта не датычыцца яго сям'і, хтосьці суперажывае, але ж не сыходзіць. Хто сышоў, той сышоў, я не магу гаварыць, што тыя, хто засталіся там ворагі, ці чаму яны засталіся. Засталося шмат прафесіяналаў, шмат добрых людзей. Абставіны у кожнага сваі. Я зрабіў такі для сабе вынік, і я далучыўся да вольнай Беларусі
ну, по-іншаму я не мог зрабіць. Таксама не магла зрабіць па-іншаму Лера. Як гэта, Лера, быць сёння незалежным журналістам у Беларусі, калі па сутнасці вось ад сённяшняга дня усе роўныя, хто працуе на незалежныя замежныя выданні, бо ўсе па сутнасці пазбаўленыя акрэдытацыі. Белсат ніколі не меў гэтай акрэдытацыі, і мы заўсёды былі першыя пад пераследам. А 2020 год, восень 2020 года, як гэта? Сложно, никаких гарантий нет. Если у тебя аккредитация, нет аккредитации, ты никогда не знаешь, в какой момент тебя задержат, в какой момент, не дай бог, тебя может кто-то толкнуть, ударить или даже выстрелить, как было вот с журналисткой нашей Нивы. То есть никаких гарантий аккредитации не давали. И журналисты очень часто, попадая в эпицентр событий, рисковали так же, как и все те люди мирные, которые там находятся. Лера, працуючы у незалежнай журналістыцы і ўвесь час у стане такім ты ідзеш і павінен часамі ўзяць з сабой рэчы, бо не ведаеш, ці вернешся дадому. Не ўзнікала, будучы за кратамі таксама, такая думка, можа, варта было працаваць у дзяржаўных СМІ? Нет, конечно, потому что я знаю, что я не смогла бы там работать, я не смогла бы говорить то, что я считаю нужным. И я проходила бы жесткую цензуру, все бы материалы, которые я готовила, проходили бы жесткую цензуру. Естественно, с этим мириться невозможно, я не представляю себе этого. Зміцер, вы кажаце, што з розных прычынаў людзі застаюцца на белтэлерадыёкампаніі. Часам гэта грошы, часам перакананні, можа, брак ведаў, жаданне кар'еры. Вы ўсё ж такі зрабілі гэты адважны крок. У вас жонка звольнілася таксама з белтэлерадыёкампаніі яшчэ перад вамі, і у вас двое малых дзяцей. Вы здымаеце кватэру, ёсць фінансавыя цяжкасці. Што далей у гэтай сітуацыі? Як вы бачыце свой лёс? Далей рэдактарства, далей журналістыка, можа, незалежная журналістыка? Ну, шмат беларусаў так мне напісалі. Ну, шмат было водгукаў, шмат падтрымкі. Ну, моя сям'я мяне падтрымала, жонцы асабіста дзякуй. І у гэтых абставінах я, мабыць, планую выбраць не журналістыку, а нейкі іншы шлях. Зараз планую пайсці у IT, ёсць прапановы. Так, аднак 100% пока нет выніку, што рабіць далей. Зміцер, вельмі коротка, мы пераможам? Так, інакш не мае быць, бо так. Лера, як журналістка і удзельніца падзеяў, чым сёння для цябе з'яўляецца акцыя пратэсту? Наверное, в первую очередь показателем силы все-таки единства народа. Это очень здорово, что народ объединился, что люди невероятно поддерживают друг другу, помогают. Это огромная, колоссальная солидарность, которая тоже вселяет в меня надежду, что все это делается не зря. Дзякую за гэтыя словы і дзякую за сённяшнюю размову і за тую сілу і стойкасць, якая з'яўляецца вельмі важным прыкладам для ўсіх. Валерыя Уласік, журналістка, якая адседзела 10 сутак за ўдзел у акцыі пратэсту. І на відэасувязі быў Дмітрый Бойка, звольніўся з белтэлерадыёкампаніі 21 верасня, працаваў 7 гадоў на Беларусь-5. І гэта таксама важны, адважны крок. А народную артыстку Беларусі Зою Белахвосцік звальняюць з Акадэміі мастацтваў. Афіцыйна прычыну не называюць, але загадчыку кафедры майстэрства актора Вячаславу Паўлюцю патлумачылі так. Ну вы же понимаете? З зоркай Купалаўскага тэатру паразмаўляла Ірена Кацяловіч. Спадарыня Зоя, як вам, народныя артысты, паведамілі пра тое, што вы больш не з'яўляецеся мастацкім кіраўніком свайго курса акцёраў? Я даведалася аб гэтым ад загадчыка кафедры майстэрства акцёра, цудоўнага майго калегі Вячаслава Паўлюця, які з вялікім шкадаваннем мне
аб гэтым расказаў і сказаў, што ж нам рабіць, як выкруціцца з гэтага становішча, ну, не для мяне, а для маіх студэнтаў, якія павінны ў гэтым годзе скончыць і атрымаць дыпломы Акадэміі мастацтваў і стаць артыстамі, дыпламаванымі. Ось. Вы самі гэты жэст кіраўніцтва як расцэньваеце? Безумоўна, чакала такога. Але ж я все-таки думала, што ну, застаецца нейкі люфт, ну, на нейкую разумнасць, на павагу, на разуменне, што ізноў жа гэта дыпломны курс, што ў мастацкага кіраўніка ёсць ну, праграма, якую трэба давесці до конца і выпусціць студэнтаў з адных рук, з маіх. І нельга так... Ну, таму я не думала, што мне не давяраюць як прафесіяналу. Спадзяюся, што гэта не так, што проста пераследуюцца нейкія іншыя мэты і ціскі. Я ўпэўнена, што гэта проста, ну, не пушчаць купалаўцаў нікуды. У допісе ў Фейсбуку вы напісалі, што сваіх студэнтаў не кінеце. Што вы плануеце рабіць? Я, безумоўна, буду іх падтрымліваць, бо мы ўжо распачалі падрыхтоўку апошняга спектакля, які я збіралася паставіць. І я спадзяюся, што я проста знайду форму, магчымасць, дзе як я буду з імі сустракацца і дапамагаць ім. Я думаю, што гэта не так складана. Уже прайшло больш за месяц з вашага сыходу з Купалаўскага. Вы сёння думаеце, што тады ўсё зрабілі правільна? Так, мы ўсе упэўнены і не сумняваліся ні хвіліны, што мы зрабілі ўсё абсалютна правільна. І мы не шкадуем, наадварот, мы радуемся, што мы можам для гэтага чыстага, для нашай чыстай краіны зрабіць вось такі нармальны чалавечы ўчынак, і я думаю, што хутка пераможам. Вы за гэты час адчулі салідарнасць калег з іншых тэатраў? Безумоўна. Салідарнасць, падтрымка. Нават вось тое, што ну, на нас хочуць раўняцца, я маю ў сэнсе ну, вот тое, што называецца годнасць, сумленне. Я думаю, што купалаўцы толькі так маглі зрабіць і павінны былі зрабіць. І сёння адседзецца недзе ў канаве не атрымаецца проста. І я вельмі рада таму, што ў мяне з'явілася шмат сяброў, якіх я не ведала, што ў мяне столькі сяброў, а тыя невялікая колькасць сяброў, якія ў мяне былі да сённяшняга дня, ну яны зніклі. Ну, на сённяшні дзень я ведаю сапраўды, хто мае сябры, хто мае паплечнікі. І гэта вельмі здорава. Сёння тэатр вяртаецца да сваёй працы пасля ковіду. Вы думаеце, тэатр сёння можа быць такім, якім ён быў раней? Ну, тэатр гэта ж такі арганізм, ну, як вот, як чалавечы арганізм. Гэта такі ж арганізм, это такая маленькая краіна, якая не можа закрыцца ад таго, што там хвароба ў краіны ёсць, як у чалавека. Ёсць хвароба, і гэты арганізм хварэе і перажывае. Безумоўна, тэатр не можа заставацца. Ва ўсіх нармальных тэатрах калі у людзей сумленне, гонар і думкі і жаданне вось гэтага свету, ёсць нейкія папраўкі ў рэпертуары, папраўкі ў тым, над чым працуюць, што робяць тэатры. Ва ўсіх нармальных тэатрах можна працаваць, але з нейкімі сур'ёзнымі папраўкамі. Таму што я не думаю, што сёння можна спакойна выходзіць і іграць нейкую наіўную, вясёлую камедыю, такую дурную. Раней можна было, сёння, напэўна, не. Я ведаю, што ў купалаўцаў сумесныя планы. Калі вас зноў можна будзе ўбачыць на сцэне? Я не магу дакладна
зараз адказаць на гэтае пытанне, але я ўпэўнена, што гэта будзе вельмі хутка і вы адразу даведаецеся аб гэтым. Мы размаўлялі з народнай артысткай Беларусі Прымай Купалаўскага Зоей Белахвосцік. Ірына Кацяловіч, Белсат. Вайна з акторамі, вайна з лекарамі, з настаўнікамі, вайна з уласнымі грамадзянамі. А сёння спадарства афіцыйны Менск распачаў яшчэ і дыпламатычную вайну. Уласна, пра гэта паразмаўляем з Ольгай Кавальковай, прадстаўніца Каардынацыйнай рады. Добры вечар. Добрый вечер. Спадарыня Ольга, дыпламатычная вайна, нешта такое новае у тым, што адбываецца ў абсурдзе беларускім. Як вы на гэта рэагуеце, якая ваша ацэнка? Ну, глядзіце, мы заўжды кажам, Каардынацыйнай рады, усе кажуць пра тое, што трэба весці дыялог. Зразумела, што ўлады на яго не гатовы, яны гатовы працягваць вайну са сваім народам. Александр Лукашенко, які не з'яўляецца і не мае падтрымкі даверу з боку беларускага грамадства, працягвае рэпрэсію дачынення да тых людзей, якія жывуць у гэтай краіне, якія хочуць самі абіраць сабе ўладу. І гэта, зразумела, рэакцыя на тыя санкцыі, якія агучыла Еўразвяз супраць тых людзей, якія так ці інакш звязаныя з фальсіфікацыяй выбараў ці з рэпрэсіямі. І, канешне, мы працягваем наше патрабаванне аб дыялогу і наше патрабаванне правядзення новых выбараў, на якіх людзі самі абяруць сабе прэзідэнта і ён будзе кіраваць краінай. Сёння Александр Лукашенко нелегітымен, ён павінен гэта адчуць. Беларускі народ не дасць яму магчымасці утрымлівацца ва ўладзе, якую ён не мае права прадстаўляць. Сёння ўлады прадстаўляе народ. Ён народ не прадстаўляе, і з боку тых краін, якія жывуць па дэмакратычных прынцыпах, у якіх абіраюць сабе самі ўладу і у якой давер да гэтых вынікаў выбараў ёсць, яны будуць падтрымліваць тыя каштоўнасці, за якія мы змагаемся, і тыя санкцыі гэта першы крок і такой напамін пра тое, што далей можа гэта яшчэ больш павялічвацца, і гэта не скончыцца кропкавымі санкцыямі супраць тых 40 чалавек, якія былі ўнесены ў гэты спіс. Рэакцыя з боку ўладаў, яна, в прынцыпе, чакаемая. Тут штосьці новага чакаць ад людзей, якія не гатовы размаўляць, ну, напэўна, не. Але трэба працягваць працаваць і ўнутры краіны, і на міжнароднай арэне для таго, каб прымусіць уладу пайсці на гэты дыялог. Пры гэтым, спадарыня Ольга, вы гаворыце пра тое, што Александр Лукашенко нелегітымны, тут дэмакратычны свет з гэтым абсалютна згодны, але Владимир Путин, Москва, Кремль дыялог вядзе з Александром Лукашенком якраз такі, а Святлана Ціхановская гаворыць пра тое, што Путін мог бы выступіць у якасці такога пасярэдніка. Ці вось тут няма супярэчнасці? Слухайте, ну, на мой погляд, Владимир Путин якраз не вядзе гэты дыялог з Александром Лукашенко. Відавочна, што там ёсць таксама праблемы ў стасунках, і калі яны з боку Расійскай Федэрацыі падтрымліваюць правядзенне канстытуцыйнай рэформы, гэта таксама сігнал аб тым, што яны разумеюць, што ў грамадстве Александра Лукашенка не падтрымліваюць. А Расійскай Федэрацыі як партнёр патрэбны чалавек, які мае ўплыў унутры сваёй краіны. Таму я думаю, што тут ёсць таксама пытанні да гэтых стасункаў зараз. І, канешне, гэтыя перамовы і гэты дыялог павінен весціся ўнутры краіны паміж уладамі і народам, але пляцоўкай для такога дыялогу могла б стаць пляцоўка АБСЕ, у якую таксама Расійская Федэрацыя ўваходзіць. Мне падаецца, это найбольш прымальная сёння пляцоўка, каб гэтыя перамовы пачаць. Спадарыня Ольга, а ці ёсць сігнал, што Москва будзе весці дыялог з Каардынацыйнай радай? Бо да гэтага неяк, калі мы бачылі афіцыйную Москву, то заявы былі досыць такія сціплыя наконт Каардынацыйнай рады. Зараз пакуль сігналаў такіх прямых няма, ну, мне яны невядомыя, але мы заўжды кажам, што мы гатовыя размаўляць, мы гатовы весці дыялог, і тыя патрабаванні, якія мы агучым, яны артыкулююць сёння патрабаванні беларускага грамадства. Гэта новыя выбары, гэта вызваленне палітвязняў і гэта спыненне рэпрэсій. Мы зараз не кажам аб выбары знешнепалітычнага курса, і ў беларускам грамадстве гэтага запыту таксама няма. Гэты курс будзе абірацца на выбарах
які павінны быць празрыстымі, давер у якіх павінны быць і ўнутры краіны, і ў еўразвязі, в Расійскай Федэрацыі. Таму зараз якраз размова пра тое, як вось з гэтага палітычнага крызісу выйсці. І тут, мне падаецца, пляцоўка павінна быць досыць шырокая, уключаць таксама і Расійскую Федэрацыю. Гэта ўсё так, але што калі ні Масква, ні афіцыйны Менск, Александр Лукашенко не захочаць ніякага дыялогу? Што тады рабіць? Слухайте, ну ён асабіста і не хоча. Слухайте, ружовых акуляраў ніхто не апранае. Мы бачым па яго дзеянням, што ён да апошняга будзе трымацца за ўладу, якая яму не належыць. Асабіста ён не, але вакол яго сістэма яна развальваецца, да? І мы бачым, што міністэрствы і выканаўчая ўлада яна ўвогуле зараз не працуе. Таксама мы бачым, што адбываецца з дыпламатычным корпусам. Мы бачым, што адбываецца ў розных сацыяльных групах, у працоўных, у лекараў. Пытанне ў тым, што гэта пытанне часу. Эканамічны крызіс, ціск унутры краіны, ціск за межамі проста наблізіць сыход Александра Лукашэнкі. Мы прыкладаем усе намаганні, каб гэта адбылося, калі Александр Лукашенко не разумее, што яму трэба сысці самому. І напрыканцы вельмі коротка яшчэ запытаюся пра вельмі важны візіт. У аўторак Святлана Ціхановская сустракаецца ў Берліне з Ангелай Меркель. Чаго вы чакаеце ад гэтага візіту? Ну, гэта візіт, конечно, высокага ўзроўню, і на ім, ну, я думаю, што тут важна запытацца Святлану Ціхановскую пра гэтае пытанне, але гэта сігнал аб тым, што такія досыць моцныя гульцы на міжнароднай арене, тыя краіны, якія сёння з'яўляюцца асноўнымі ў еўразвязі, яны падтрымліваюць Святлану Ціхановскую, падтрымліваюць беларускі народ, дэмакратычную супольнасць у іх асноўным праве на тое, каб абіраць сабе ўладу. І я лічу, што гэта добрыя сігналы для беларускага грамадства ў першую чаргу. І будзем чакаць падрабязнасцяў ужо ў аўторак. Дзякуй вам за гэтую размову. Ольга Кавалькова, Каардынацыйная рада, з намі на сувязі. І на гэтым, спадарства, сёння я стаўлю кропку ў нашай студыі Белсат. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. А напрыканцы крышачку словаў салідарнасці ад актораў лялечнага тэатру да сваіх калегаў з драматычнага тэатру ў горадні. Словы салідарнасці, якія нам усім вельмі патрэбная і вельмі неабходная. Будзьма разам. После открытых высказываний против насилия закрыт Купаловский театр. Уволены 58 человек. После остановки спектакля в знак солидарности с задержанными актерами отменены спектакли в Гродненском драмтеатре. 2 уволены, 4 оставлены без премий. В идеологически правильных государственных СМИ идет травля коллектива Гродненского драматического театра, что вызывает недоумение как у зрителя, так и у нас, коллег. Пока актеры не высказывали свою гражданскую позицию, о них выходили хвалебные статьи в СМИ, их награждали званиями и премиями. Но как только они высказались, их стали называть бездарными и ненужными. Почему Министерство культуры Республики Беларусь и Гродненское областное управление культуры позволяют этому случиться? Если мы бюджетники, это не говорит о том, что мы не имеем права на свою оценку происходящего в стране. В любом театре главное – это труппа, а не руководство. Так было, так есть и так будет. Если театры не нужны, то не нужны ни министерства, ни управление культуры. Мы, актеры Гродненского театра «Кукол», требуем восстановить в должности актера Игоря Уланова, уволенного за свои убеждения, а также прекратить давление по отношению к другим актерам. Мы требуем опровержения оскорбительных статей о Гродненском драматическом театре в газетах «Гродненская правда» и «Советская Беларусь». Мы крайне возмущены методами руководства директора Гродненского драматического театра Гедича Игоря Николаевича. Мы против назначения на должность любого белорусского театра бывших военных. Наши коллеги, купаловцы, а также актеры Гродненского драматического театра проявили солидарность. Они повели себя по-человечески. А вы, пишущие оскорбительные статьи,
о ненужности искусства и увольняющие ведущих мастеров сцены лишь показываете свою подлость, трусость и безграмотность. Искусство против насилия. Вітаю спадарства, эфіры «Белсату» працягне аб'ектыў. Я Юлія Лабанова і разам падсумуем галоўныя навіны гэтая пятніца. Дыпламатычная вайна з еўразвязам. Калі раптам спыняць працу консульствы Літвы і Польшчы, якія выдаюць абсалютную большасць шенгенскіх візаў, вядома, гэта надзвычай цяжэйшым зробіць атрыманне візы для беларусаў. О, край родный, край прыгожы, милый кут моих дядов. Вядомую акторку звольнілі за грамадзянскую пазіцыю. Я все-таки думала, что застаецца нейкі люфт, на нейкую разумнасць, на павагу. Солідарнасць спартоўцаў і спробы яе спыніць. Последние судороги, такие системы, они пытаются держаться за то, что есть, и, конечно, берут и пытаются остановить самых лучших. Новая дыпламатычная вайна. Еўразвяз уводзяць санкцыі супраць беларускіх чыноўнікаў і сілавікоў. Менск адклікае амбасадараў з Літвы і Польшчы, де выступае за скарачэнне колькасці літоўскіх і польскіх дыпламатаў. Літва на гэта не пагаджаецца. Александр Папко. МЗС Беларусі скасавала рэгістрацыю замежных медыяў і адклікала амбасадараў з Літвы ды Польшчы. Колькасць дыпламатаў з гэтых краінаў Менск загадаў скараціць удвая. Атрыманне візаў будзе цяжэйшым, і сёлета будзе рэкордны год па скарачэнні колькасці шенгенскіх візаў і-за каранавіруснай эпідэміі, из-за дыпламатычнага канфлікту. 640 тысячаў шенгенскіх візаў летась атрымалі нашыя суайчыннікі. 70% ад гэтага ліку выдалі консульствы Польшчы ды Літвы. Скараціць іх персанал Менск загадаў у той самы дзень, калі еўразвяз ухваліў санкцыі супраць 32 высокапастаўленых міліцэйскіх чыноўнікаў і 12 чальцоў цэнтрвыбаркаму. Гаворка вядзецца пра спіс з 40 асобаў. Хацеў бы паўтарыць, мы лічым, што толькі народ Беларусі мае права вызначаць сваю будучыню. Міністэрства замежных справаў Беларусі адрэагавала на гэты сігнал эмацыйным тэкстам. Санкцыі уведзеныя як кара па сутнасці за тое, што Беларусь не пайшла на выкананне набору ультыматыўных патрабаванняў, задавальняць якія не стала б ні адна суверэнная дзяржава, якая паважае сябе. Спыніць гвалт, вызваліць затрыманых ды палітзнявольных, паважаць грамадзянскія свабоды і свабоды СМІ, а таксама пачаць дыялог з грамадствам. Такія патрабаванні выставілі лідары еўразвязу афіцыйнаму Менску. Ці сапраўды Брюссель увёў санкцыі несправядліва? Лично мое мнение, я думаю, справедливо. Надо было сделать еще нашему президенту, чтобы ни один чиновник не выезжал из страны. Незаконные, потому что за Лукашенко голосовало большинство, а за Тихановскую очень мало. Рашэнне еўразвязу МЗС Беларусі назвала цынічным і бяздушным. Менск нават прыгразіў спыніць дыпламатычныя стасункі. Калі раптам спыняць працу консульствы Літвы і Польшчы, якія выдаюць абсалютную большасць шенгенскіх візаў, вядома, гэта надзвычай цяжэйшым зробіць атрыманне
візы для беларусаў. Сярод чыноўнікаў, якім Еўразвяз забараніў уезд і чыю маёмасць замарозіў, апынуліся Лідзія Ярмошына ды Юрый Караеў. Александра Лукашэнку ў чорны спіс не залучылі. Як патлумачыў прэзідэнт Францыі, зроблена гэта, каб Лукашенка меў магчымасць сесці за стол перамоваў у справе перадачы ўлады. Гэтыя санкцыі, яны яшчэ, я думаю, што яны не канчатковыя, гэты спіс мусіць папаўняцца. І калі параўноўваць з папярэднімі санкцыямі, якія выходзілі больш за 200, напрыклад, чалавек у спісе, то зараз гэты спіс ён не дастаткова значны, каб на нешта паўплываць. Санкцыі захаду будуць нарастаць, а выйсці з супрацьстаяння паміж грамадствам і уладаю можна толькі праз перамовы. Сітуацыю ў краіне падчас онлайн-брыфінгу пракаментавалі Святлана Ціхановская і сябры прэзідыуму Координационной рады. Мы настаиваем на экономических санкциях, индивидуальных экономических, либо против бизнесов, которые поддерживают этот режим, диктатуру. И такие санкции, я уверена, уже обсуждаются на ряде стран. Да пашырэння чорнага спісу рыхтуецца і Вашынгтон. Камітэт замежных справаў Кангрэсу зацвердзіў законапраект, які прапануе увесці санкцыі супраць расійскіх грамадзянаў, якія займаюцца здушэннем пратэстаў у Беларусі, не прызнаваць інтэграцыі Беларусі ў саюзную дзяржаву з Расіяй, а таксама высветліць, дзе захоўваюцца фінансы Лукашэнкі. Любые санкции Запада сейчас не имеют большого значения, или не имеет большого значения до тех пор, пока российский режим, то есть Кремль, поддерживает Лукашенко. Менск абвесціў пра стварэнне уласнага чорнага спісу. Праўда, агучыць яго адмовіўся. Антызаходні санкцыйны спіс пачынае аўтаматычна ўжывацца і ў Расійскай Федэрацыі. Ужо заявіла расійская МЗС. Александр Попко, Белсад. Насуперак судоваму і міліцэйскаму бязмежжу беларусы працягваюць выказваць нязгоду публічна. У Гомлі жанчыны ў чырвоным усклалі кветкі да помніку Ірыны Паскевіч. Затрымаць іх АМАП прыехаў 3 аўтобусамі. У Менску ж чарговую спеўную акцыю зладзілі студэнты лінгвістычнага універсітэту. Я вообще пришла в собственный университет по делам, а смотрю, тут поют и думаю, ну грех не спеть. Мы поем песни в поддержку заключенных, тех политических заключенных, а также мы высказываем свое мнение, что мы не согласны с тем, что сейчас происходит в стране, и поэтому выходим здесь каждый день. Покуль яны не пачнуць прызнаваць свае памылкі, люди не спыняцца, люди працягнуць выходзіць. Студэнты лінгвістычнага выйшлі спеваць песні свабоды, нягледзячы на новыя пагрозы з боку адміністрацыі універсітэту. Масавыя мерапрыемствы раней забараніла рэктарка Наталя Баранова. А сёння проста ў будынку МДЛУ людзі ў цывільным затрымалі студэнта Андрэя Булыгу. Міжнародны дзень барацьбы з гвалтам асабліва сімвалічны сёлета ў Беларусі. Масавыя катаванні мірных дэманстрантаў распачаліся пасля пратэстаў 9 жніўня. Пры гэта сведчаць сотні здымкаў і аповедаў знявечаных. Збіваюць затрыманых і цяпер. Што можна зрабіць, каб прыцягнуць вінаватых да адказнасці, даведвалася Діяна Радкевіч. Уладзіслава збілі ў ізалятары на Акрэсціна пасля затрымання 9 жніўня. Маладзён збіраецца падаваць заяву ў следчы камітэт аб распачынанні крымінальнай справы па факце міліцейскага гвалту. Мы только собираем документы для того, чтобы потом, когда сменится власть, у нас уже с работающим законодательством была возможность привлечь этих виновных лиц уже к законной ответственности. Сістэмныя масавыя катаванні ў Беларусі пачаліся адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня, калі людзі выйшлі на мірныя акцыі пратэсту. Наш эксперт раіць пацярпелым падаваць заяву ў следчы камітэт, хоць некаторыя баяцца адміністратыўнай справы за ўдзел у масавых мерапрыемствах. Даже если в возбуждении уголовного дела отказано, то там, по крайней мере, будет заявление человека, его объяснение по факту, да, ряд свидетелей, которых он назвал, да, обстоятельства, при которых все это произошло, заключение судебно-медицинской экспертизы. 20 жніўня беларускія і замежныя праваабарончыя арганізацыі стварылі міжнародны камітэт для расследавання катавання ў Беларусі. Сёння самае эффектыўнае ды важнае ў барацьбе з гвалтам – фіксаваць факты и ствараць справаздачы. Людей продолжают избивать дубинками, то есть это все остается. И ни один этот факт не должен остаться безнаказанным. Каждый, кто совершает сейчас эти преступления, должен понять, что от ответственности он не уйдет.
За амаль 2 месяцы по фактах катавання ў нашай краіне не распачалі ніводнай крымінальнай справы. Правовая система у нас не работает. Правовая система зиждется на, в первую очередь, независимости судебной системы. Если судебная система зависима от государства, а у нас она зависима полностью, то работать она не может. На незалежное расследование не спадзяецца и большиня опытанных нами жыхароў столицы. Думаю, что сейчас их будут защищать и искать какие-то лазейки. Но это значит, что признать свою неправоту. А власть признавать ее явно не желает. Ну, не павінны гэта так пакінуць. Калі кожнага нацыста знайшлі ў свой час, мы таксама павінны будзем знайсці кожнага, хто аддаваў па меншай меры гэтыя загады. У першыя дні пасля выбараў сілавікі затрымалі амаль 7 000 пратэстоўцаў. Праваабаронцы паведамляюць пра больш за 500 сведчанняў пра катаванні. Діяна Радкевіч, Белсат. Акторы гарадзенскага тэатру «Лялек» падтрымалі калегаў. Яны запатрабавалі аднавіць на працу Ігора Уланова, звольненага з гарадзенскага драматычнага тэатру за перакананне, а таксама спыніць ціск на іншых актораў. Зорку Купалаўскага Зою Белахвосцік звольнілі з Акадэміі мастацтваў без яе ведама. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Я ўпэўнена, што гэта проста, не пушчаць купалаўцаў нікуды. Гэтак зорка Купалаўскага тэатру Зоя Белахвосцік адрэагавала на сваё звальненне з Акадэміі мастацтваў. Пра тое, што яна больш не ёсць мастацкаю кіраўніцаю выпускнога акторскага курсу, народная артыстка Беларусі даведалася ад калегі, а не ад кіраўніцтва установы. Я все-таки думала, что застаецца нейкі люфт, на нейкую разумнасць, на павагу, на разуменне, што ізноў жа гэта дыпломны курс. Актрыса не плануе пакідаць сваіх вучняў, рыхтаванне дыпломнага спектаклю ўжо пачалося. Я спадзяюся, што я проста знайду форму, магчымасць, як я буду з імі сустракацца і дапамагаць ім. Зоя Белахвосцік – адна з больш як паўсотні актораў і працаўнікоў Купалаўскага тэатру, якія звольніліся пасля выбараў. Такім чынам купалаўцы выказалі салідарнасць са звольненым кіраўніком тэатру Паўлам Латушкам. Яшчэ раней калектыў публічна асудзіў фальсіфікацыі ды паслявыбарчы гвалт уладаў. Цяпер у Купалаўскім тэатры абвешчаны прастой. Усе спектаклі адмененыя да снежня. Пустая сцэна і ў гарадзенскім драматычным. Не ходите в театр, у нас мы решаем играть не на сцене. Кіраўніцтва тэатру пра адмену ўсіх спектакляў праз эпідэмічную сітуацыю абвесціла тыдзень таму. Але тэатр ужо ў нядзелю вернецца на сцэну. Акторы сцвярджаюць, што адмянялі спектаклі насамрэч не праз інфекцыю. 2 зала было полностью выкуплено в связи с тем, что актеры остановили спектакль. Это было очевидно воспринято как некой акции, как демонстрации. И у нас тут же организовался в зале ковид. Спектакль акторы спынілі 20 верасня, даведаўшыся, што іхных калегаў затрымалі падчас акцыі пратэсту. Кіраўніцтва звольніла 2 актораў, яшчэ 4 урэзалі заробкі. Возможно, если этого ничего не случилось бы, то по сей день многие жители нашего города и нашей страны не понимали бы, что происходит конкретно в сфере искусства. Непрымальнаю лічаць сітуацыю акторы гарадзенскага тэатру «Лялек», якія запісалі адмысловы зварот на падтрыманне калегаў. Мы требуем опровержения оскорбительных статей о Гродненском драматическом театре в газетах «Гродненская правда» и «Советская Беларусь». Мы крайне возмущены методами руководства директора Гродненского драматического театра Гедича Игоря Николаевича. Мы против назначения на должность любого белорусского театра бывших военных. У кожным тэатры галоўная трупа, а не кіраўніцтва, падкрэсліваюць акторы. Если театры не нужны, то не нужны ни министерства, ни управление культуры. За апошнія тыдні і гледачы паказалі, што для іх галоўная трупа. І акторы давялі, што для іх галоўнае мастацтва, а не будынак тэатру. Ты хіба ж мы праў не маем, сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць. Ірына Дарафейчук, Белсат.
Прадстаўнік другой лігі чэмпіянату Беларусі па футболе, каманда «Першы рэгіён» з Берасцейшчыны, а таксама ўдзельнікі чэмпіянату беларускай сталіцы «Торпеда» зняліся са сваіх турніраў на знак нязгоды з рэпрэсіямі супраць спартоўцаў, а перадусім з затрыманнем шматгадовай лідаркі нацыянальнай зборнай па баскетболе Алены Леўчынкі. Ціск на спартоўцаў і спартовая салідарнасць у матэрыяле Александра Пуцілы. Сённяшнюю раніцу аматары спорту сустрэлі з выявою Алены Леўчынкі на першай паласе прайзболу і артыкулам галоўнага рэдактара выдання Дмітрия Герчыкова. Мы хотели бы писать не про это. Солидарность важна в любой ситуации, когда попадает человек в тяжелую ситуацию, скажем так. А в данном случае еще и непонятно, почему он попадает в такую ситуацию в цивилизованной стране. Понимаете, только за то, что он выражает мнение. Сегодня один из подписантов инициативы «Вольное объединение спортовцев» баскетболист Егор Мещеряков в якости подтримания своих однодумцев запросил их на открытое тренирование. Интересные времена переживаем, товарищи. Никогда не думал, что буду одевать майку коллеги с 11 номером сборной Беларуси. Лена, мы с тобой с начала и до конца. Лена мой друг, Лена друг нашей команды. Она много нам сделала, оказала даже помощи. Она болельщик гандбольного клуба «Витязь». Поэтому, это невозможно было просто выйти на площадку и заниматься там любимым делом, играть, когда вот такой беспредел происходит. На матч чемпионату Беларуси команда Константина Яковлева «Витязь Леон» не вышла на знак протесту супраць арышту Алены Леўчынкі. Уже на наступный день Белорусская федерация гандболу отхилила яе от удела у турниры. Как показала наша практика, что наше руководство не умеет ничего создавать, а умеет только разрушать. Они сняли команду с чемпионата. По сути дела, они сами своими руками делают все, чтобы здесь наконец-то все поменялось. Присудить техническое поражение, это было бы, наверное, правильно. Это было бы адекватно. Но снимать клуб с чемпионата, я думаю, что точно гандболу это не прибавит вестов. Последние судороги, такие системы, они пытаются держаться за то, что есть, и, конечно, берут и пытаются остановить самых лучших, и привлечь внимание, и, опять-таки, то, что делали много лет, запугать всех вот этими задержаниями. Но, к счастью, они как раз-таки достигают обратного эффекта. То, что их просто сняли, понятно, что они как заноза были, наверное, в гандбольной федерации. Заноза в руке, да, ее лучше удалить, чем с ней взаимодействовать. Хотя этот матч, я уверен, могли переиграть, могли сделать исключение, но решили резать по-живому. Прошло 3 суддзяў з 15 выписанных суддзёю запаснік Алене Леўчынцы для утрымання под адміністратыўным арыштам. Другие суддзі, як футбольная торпеда Менск ды першы рэгіён, не пры справах у сваіх чэмпіянатах, а «Витязь» ужо актыўна плануе ўдзел у паказальных турнірах ды таварыскіх матчах, у тым ліку і дабрачынных. Александр Пуціла, Белсат. Шмат беларусаў, якія раней былі далёкімі ад палітыкі, гэтым летам нечакана апынуліся за кратамі. Для іх гэта шок і вялікі стрэс. Каб затрыманым і зняволеным было прасцей адбываць свой тэрмін, нават незнаёмыя людзі дасылаюць ім лісты. У Магілёве з'явіўся новы сервіс, які дапамагае напісаць за краты. Вольга Васильева. За апошнія 2 месяцы з палітычных матываў за краты кінулі шмат беларусаў. Магілёўцу Сергею Пехцерову вытрымаць 14 сотняў арышту дапамаглі лісты і паштоўкі з волі. Мне папа прислал письмо, такой рассказ семейной истории. Вот. Я знал, что моего прапрадеда репрессировали в Могилеве. Вот. Отобрали земли, сад, лес. Он мне еще раз это все рассказывает и гордится мной. За 14 сотняў знаёмыя і незнаёмыя людзі даслалі Сергею больш за 80 лістоў паштовак. У якасці падзякі Сергей стварыў сервіс, які дапаможа падтрымаць допісамі кожнага зняволенага. Я сделал сайт ivs.today. На нем можно получить информацию, кто сейчас находится в ИВС. Даже если там никто не находится, мы сделали ссылку на сайт «Весны», где можно получить всю информацию по политзаключенным. К сожалению, их больше 100 человек, им
им тоже нужно отправлять письма. Проект «Листы» у ІЧУ Сергей реалізуе сумесна з магілёўскімі праваабаронцамі, якія будуць непасрэдна сачыць за напаўняльнасцю сайту. Гэты сервис позволяе ўсё ж таки адсочваць менавіта ў рэальным часе, каму там больш патрэбна там гэтая дапамога. Бо калі там застаецца адні суткі ў чалавека сядзець, ну, можа, яму паштоўка і не так трэба. А калі там 13 ці 14, ну, тут, канешне, уже варта ўсім было б ўзяць да штосьці напісаць. Кожны ліст перад тым, як трапіць да зняволенага, праходзіць праз цэнзуру. Таму прыватных рэчаў згадваць не варта, раяць праваабаронцы. Заўсёды добрая ідэя напісаць апошнія навіны. Да супрацоўніка установы таксама даходзіць пасыл. Чалавека любяць і падтрымліваюць на волі. Таму, калі у вас ёсць нейкі чалавек, які знаходзіцца зараз за кратамі, вы калі дасылаеце сваё пісьмо, абавязкова укладваеце ў канверт таксама яшчэ некалькі чыста канвертаў, пару лістов бумагі і абавязкова там пару марак. Такім чынам і ў зняволенага з'явіцца магчымасць напісаць камусьці ліст. Жыхарка Магілёва Вольга Семченка атрымала адказы на свае лісты ад Артёма Сакава, Владимира Цыгановича і Сергея Тихановскага. Сергей Тихановский мне написал вот такой вот лист. И не важно, что он написал не шмат, все равно приемно. Написал «Дякуй, веру можем, пераможем». Ну, это круто, здорово. Вольга кладзе ў канверты для зняволеных выцінанкі, сэрцайкі ды прыгожыя паштоўкі. Мои многие сябры пишут, як я, листы не толькі таким вельмі знакамітым людям, так? Ну і там і блогерам, але і тым палізняволеным, якія былі раней затрыманы, которым давалі не па некалькі год, на якіх заведзены былі крымінальныя справы. Вось і анархісты ў тым ліку. Лісты дапамогуць і тым, хто зняволены на некалькі сотняў, і тым, хто пакараны доўгім тэрмінам. З дапамогай сайту ivs.today даслаць ліст і падтрымаць чалавека цяпер вельмі проста. Ольга Васильева, Белсат. Сэрцам з Беларусю. Канцэрт салідарнасці з нашаю краіну адбыўся ў польскім Беластоку. На ім выступілі польскія і беларускія музыкі. Вельмі рады падтрымаць і выказаць салідарнасць і падзяку ўсім тым, хто і за мяжой падтрымлівае беларусаў. Важная кожная дробязь, кожная падтрымка. Таму гэты канцэрт – гэта маленечкая кропля у вялікім моры таго добра і святла, што адбываецца ў адказ. Жыве Беларусь! Гэта былі ўсе навіны на сёння. Сачыць за актуальнай інфармацыяй заахвочваю на нашым тэлеграм-канале Белсат. На гэтым зычу спадарству спакойнага вечара. Беражыце сябе. Да сустрэчаў.